опять были заседания, совещания, да? Да, Совмин опять сегодня был. Ну, с коронавирусом борется. Вітаю, сябры, спадзяюся, з гукам у нас все добра. Зараз паглядзім, як будзе ісці трансляцыя. Невялічкі перапынак быў у нас з вами. Трошки пішчым з вами. Зараз прыбярэм, напэўна, піск гэты, паспрабуем, таму што трошки цёмненька вам будзе, але так я спадзяюся, не будзе гэтага піску. Дае трошки нам. Все. Вось, разабраліся, да, кальцавая лампа чамусьці на канфліктуе з мікрафонам, не дае працаваць роўна, таму давайте трошки у цемры пасядзім. Ну, светла, в прынцыпе, хватае, з кальцавой лампай разбярэмся, далучым яе, мабыць, асабіста. Вітаю вас, бачу чат, цудоўна, што ён ужо на маніторы, зараз будзе лепей і якасней працаваць з навінамі. Навінаў шмат, трошки невялічкі перапыначак узяла дзеля таго, каб падрыхтаваць нейкі новы фармат і дзеля вас зрабіць новы праект, над якім мы зараз працуем. Мы, таму што я не адна,
нарэшце з'яўляюцца людзі, якія дапамагаюць мне ў гэтай нелёгкай блогерскай справе, чаму я, безумоўна, вельмі рада. І зараз будзе выходзіць серыя у рамках новага праекту. Гэта лісты салідарнасці, гэта лісты, якія апублікаваныя, яны ёсць ужо у агульным доступе. Праблема Фейсбука, з якой мы сутыкнуліся падчас, калі пачалі працаваць з новым фарматам, гэта тое, што папярэднія лісты, якія прыходзілі год таму, 1,5 гады таму, яны амаль па-за доступу, таму што, па-першае, вельмі доўгі час прайшоў, па-другое, вельмі моцна блакуецца Facebook, калі гартаеш падзеі там гадовай давіны. І мы зараз, шчыра кажу, робім такую немагчымую, на мой погляд, працу, выцягваем гэтыя лісты, зноўку іх публікуем. Сергея Брыля ўжо апублікавалі, гэта лісты 2020 году, гэта яшчэ да падзей 9 жніўня, падчас падзей. І першая хваля вось такіх моцных рэпрэсіяў з боку слабавікоў беларускіх, таму што ўжо ў той час, вы ведаеце, знаходзіліся палітзняволеныя, мы шмат пра іх размаўлялі, і нам вельмі важліва чуваць іх адтуль. Відавочна, што яны не могуць пісаць шмат, відавочна, што яны не могуць нам паведаміць абсалютна ўсё, але настрой праз лісты насамрэч перадаецца. І вось нашай камандай было прынята рашэнне даваць публікацыі па гэтых лістах, каб вы таксама адчувалі вось той настрой з-за кратаў. І, мабыць, гэта будзе натхненне, мабыць, гэта будзе салідарнасць. І вось такім чынам мы паспрыяем, мабыць, збольшанню камунікацыі з імі, таму што гэта насамрэч вельмі важліва. Яны павінны адчуваць, што мы побач, і ніхто не забыты. Мне асабіста прыемна, што гэта беларускамоўны праект. Мы перакладаем лісты, калі яны напісаныя расейскай мовай, таму што падчас, калі мы вывучалі лісты, якія даходзілі да іншых людзей, выявілася, што шмат зняволеных пішуць прабачэнні за тое, што яны пішуць не роднай мовай. І я для сябе адчыніла цікавыя рэчы, што мае сябры, якія, на мой погляд, былі абсалютна расейскамоўныя, яны пішуць лісты беларускай. Вось гэта мы адзначаем у нашым праекце. Тое, што мяне здзівавала, я даю прыватныя каментары падчас начыткі гэтых лістоў, таму, калі ласка, не лініцеся. Калі вам цікава, пакіньце каментар, таму што толькі вашыя каментары з'яўляюцца тым фідбэкам, па якім я арыентуюся, ці ёсць сэнс рабіць такія рэчы. Тых, хто паглядзеў ролік, паставіў падабайку, я вам шчыра дзякую, таму што шчыра кажу, мы праводзім такой умоўны маніторынг, мы суадносім колькасць пераглядаў і колькасць упадабанняў. І шчыра кажу, для мяне гэта таксама важліва, таму што вашы ўпадабанні – гэта якасць працы каналу. Калі мы бачым статыстыку большую за палову, значыць, мы працуем не дарма, і гэта таксама натхняе на далейшую працу. На даны момант таксама робіцца новы ролік. Я трошкі спойлерну вам, гэта будзе Александр Кабанаў. Мы распавядзем яго гісторыю, мы зачытаем некаторую колькасць яго лістоў, і вы ў поўным аб'ёме адчуеце тое, што ён адчуваў да гэтых умоўных выбараў пасля іх, таму што ён піша вельмі сумленныя лісты, на мой погляд. Таму, сябры, калі ласка, ваша ўвага, гэта вашыя падабайкі, гэта вашыя каментары, гэта фідбэк ваш каналу, і па ім, канешне, мы арыентуемся, што рабіць далей, у якім накірунку мы працуем. І я яшчэ раз хацела бы падкрэсліць, так, канал беларускамоўны, але што мне асабіста прыемна, яго глядзяць з іншых краін, і статыстычна больш за 2% гэта замежжа, што для мяне таксама вось такая адзнака якасці, што нават за мяжой пачуюць лісты нашых зняволеных. Так што далучайцеся да канала, хто лічыць неабходным, канешне, распаўсюджвайце, пашырвайце беларускамоўны кантэнт, таму што гэта важліва.
На тым тыдні не адбывалася асабіста ніякіх такіх выбуховых навінаў, але гэты тыдзень будзе прыдзелены, напэўна, ковіднай гісторыі, таму што Беларусь у прамым сэнсе слова палае ад ковіду. Гэта гісторыя для нас не новая. Давайте я з вами прывітаюся і мы пачнем обзор нашых падзеяў за дзень, за той час, пакуль мяне з вами не было. Юрий Лось нагадывает нам, что в Украине запущен флешмоб, песня «Батько наш Бандера», «Україна мати», «Ми за Україну будемо воювати». Так, дійсно, палає москальов дупа від гэтага флешмобу, тому що яны адзначаюць, што украінцы, як заўсёды, у сваім рэпертуары. Тут бы я хотела адзначыць вельмі, напэўна, такую важлівую рэч. Тут, ва Ўкраіне, я назираю не хвалю патрыятызму, а абсолютный такой настрой патрыятычных украінцаў. То бок не толькі мае атачэнні нацыяналістаў, можна сказаць, патрыётаў, але кожны, хто тут сутыкаецца мне літаральна прапітаны вось гэтай гісторыі, традыцыяй, вось гэтыя флешмобы, яны падхопліваюцца адразу людзьмі, і з аднаго віда літаральна праз дзень ужо тысячы і тысячы ляцяць па сетках. Таму беларусам неабходна браць вось гэта за такую добрую ідэю, годную. Тут бы я таксама зазначыла, што беларусы шмат бяруць ад украінцаў, чаго цікавага. І вось такія рэчы, насамрэч, яны вельмі нас сплачаюць, яны робяць нас бліжэй адзін да аднаго, таму што мы робім нейкую агульную справу у інтарэсах Беларусі, безумоўна. Таму глядзіце, назірайце, вельмі цікава, насамрэч. Вось гэтыя флешмобы, яны ва Ўкраіне носяць такой даволі рэгулярны характар. Мне падаецца, беларусам будзе неабходна таксама перахапіць вось гэтую ініцыятыву і рабіць нешта сваё, а беларускае зазначыць гэта, безумоўна. Нарлёол, вітаю спадарства, вітаю Хеленка, піша Нарлёол, я вас таксама вітаю, шчыра дзякуй, што завіталі. Міхась той самы, вітаннічка зямлі. Олекса Кавалів, вітаю, вельмі прыемна, калі прыходзяць украінскія сябры на канал. Гэта азначае, што яны нас цудоўна разумеюць, і украінцы пастаянна мне пішуць: Алена, размаўляй з намі роднай мовай, мы цябе цудоўна разумеем, але я з мэтай пашырання таксама украінскай сваёй мовы, палепшання украінскай мовы, час ад часу з імі ўсё ж такі роднай мовы размаўляю, што мне прыемна. Хеленка не мяняецца без праблем, ну ніяк. Так, Хеленка, народ зямлі, тобі кажа, народ мяняецца. Скажи пару ласкавых за шлёндру Макара. Я ўжо казала за шлёндру Макара пару ласкавых. Не так даўно змусіла сябе паглядзець яго, ну, прабачце, груба скажу, высер пра каларадку. Вітаю, Сергей Першак. Зараз мяркуем, калі цікава, канешне. Вітанечка. На іх памылках вучымся. Ну, а сказаць, што украінцы памыляюцца, мы ўсе памыляемся, але яны робяць шмат вынікаў сваіх памылак і выпраўляюць іх аднамаментна. Таму тут беларусам ёсць чаму вучыцца, шчыра кажу, таму што украінцы тут асабіста не чакаюць, калі будуць нейкія трыгеры, вось выбухнула, і яны адразу рэагуюць. Зараз, мабыць, не ў тым выглядзе, ну, відавочна, нехта чакае новы Майдан, але, напэўна, неабходна быць ва Ўкраіне, каб разумець, што, ну, гэта ўжо не патрэбна, мабыць, у тым фармаце, у якім гэта рабілася, таму што ўлада зараз рэагуе на вось такія хвалі ад народу і, канешне, давайте будем аб'ектыўна ставіцца да ўсяго. Я не ведаю аніводнай краіны ў свеце, дзе было спакойна. У М'янме пад ціскам вымушаныя зараз выпускаць палітычных зняволеных, да? 3/4 зняволеных. Статыстычна ў іх там 7200 паведамляюць, 5600 яны вымушаны выпусціць. Гэта азначае, што будзе новая хваля пратэстаў, хутчэй за ўсё, таму што не знікае вось гэтае пачуццё салідарнасці, справядлівасці, і абсалютна зразумела, што
мы, беларусы, таксама будзем і далей адстойваць інтарэсы Беларусі, незалежна ад таго, хто знаходзіцца пры ўладзе, або гэтая вусатая мразота, або нехта іншы, хто супярэчыць, мабыць, поглядам беларускіх нацыянальных адзнакаў. І таксама мы будзем, канешне, адбіваць сваю пазіцыю, але, шчыра кажу, тут ужо ёсць у нас досвед. Гэта не вопыт, як зазначылі нашы вядомыя знаёмыя, гэта ўжо досвед, а досвед гэта глыбей нашмат, таму што мы ўжо можам гуртавацца вакол ідэі і адстойваць свае правы, свае інтарэсы. Таму, шчыра кажу, у Беларусі зменіцца сітуацыя абавязкова. Хтосьці баіцца маскалёў, но слухайце, ваўкоў бояцца ў лес не хадзіць. Шчыра кажу, арыентавацца на маскалёў і нешта не рабіць, гэта, напэўна, бязглуздасць. Гэтую пазіцыю датрымліваліся 27 год, што мы не можам крэмлідзяў неяк абразіць, таму мы будзем знішчаць беларускую мову, беларускую традыцыю, культуру, саюз пісьменнікаў. Сёння слухала Владзіміра Ніклява, дарэчы, не пагаджаюся з ім у шмат пытаннях, але ў той жа час трэба разумець, што ён прайшоў плошчу, ён шмат ведае вось той унутрашняй Беларусі, і раю паслухаць яго на Радыё Свабода. Вельмі цікава, якаснае інтэрв'ю, можаце не пагаджацца, але яго думка, яна спрымаецца. Таму мы таксама робім вынікі і яшчэ раз падкрэсліваю, апускаць рукі ніхто не збіраецца, тым больш, што, шчыра кажу, дыктатура сама себе знішчвае, дыктатура не можа існаваць, дыктатуру неабходна пастаянна фінансаваць, а сродкі скончваюцца. Я сёння выдзеліла гэтую навіну, але, напэўна, не буду даваць яе на экран, проста абмяркуем. Вось гэта бульбаная рэвалюцыя, якая адбываецца зараз у Беларусі. Я сёння праманіторыла фейк-ньюс, беларускія тэлеканалы, і на фоне вось гэтых абсалютна саўковых навінаў, што ў нас усё добра, маркоўка, як яны сказалі, доўгая і круглая. Выбух мозаку быў на гэтай фразе, шчыра кажу. У іх усё добра, у іх бульба расце, капуста расце, ўсё цудоўна, трактары працуюць, гарэлку не п'юць, або п'юць і працуюць, не ведаю. Але ў той жа час мы ведаем, што з Грузіі вязецца бульба, з Украіны закупкі ідуць, з вялікай колькасці краінаў. Зараз вось гэтая харчавая праблема у Беларусі спрабуецца вырашыцца. І на фоне вось гэтага гебельства, якое, ведаеце, пяцілетка ў 4 гады, паведамляе пра тое, што ў нас сверх ураджай, ён на 2 бульбы больш за папярэдні, і морква нават у гэтым годзе больш круглая, чым у тым. На фоне гэтага мы паведамленне з Беларусі атрымліваем, што з харчаваннем, як адна з маіх знаёмых сказала, у нас цэны як Voyager ляцяць у космас проста. Таму вельмі зляцелі цэны ў Беларусі. Я прыведу прыклад на сваім прыватным, мабыць, вось такім выглядзе. Зараз я задалася там мэтай, мне неабходна купіць нешта такое дзеля сябе прыватна, і вось ва Ўкраіне гэтая рэч каштуе $265, а у Беларусі тая ж самая рэч, той же самай маркі, яна каштуе $540, каб вы разумелі. Я, мабыць, хутка выкладу скрыны ў сваёй тэлеграм-суполкі, каб беларусы проста зрабілі параўнанне цэнаў. І вось калі я з беларусамі размаўляю наконт цэнаў, якія яны ва Ўкраіне, мы раўнаем іх з Беларусю, шчыра кажу, 3 к 1, 2 к 1, гэта ўжо проста некая норма. Дзейсна, у Беларусі свістанулі цэны вельмі моцна. Калі цікава будзе, напішыце пад каментарамі, мы зробім вось такой агляд па цэнах у Беларусі і па цэнах ва Ўкраіне. Можна зачапіць таксама Еўропу, але тут трэба глядзець таксама баланс прыбутковай часціны населення, таму тыя зарплаты, якія відавочна знаходзяцца ў Польшы, у Літве, у іншых краінах, і вось гэты цэнавы парог, яны больш у працэнтным саадносіне павінны разглядацца. Беларусь і Ўкраіна ў гэтым пытанні
Щиро кажу, в Україні трошки зарплати вышэй і пенсії вышэй, чым у Беларусі. Адзінае, што тут, мабыць, даражэй гэта камунальныя паслугі, але зноўку мы зараз атрымаем плацёжкі, і я ў тым ліку, як туніядзец, як чалавек, які не прымае ўдзел у эканомікі Беларусі аніяк і заклікае да таго, каб не прымалі ўдзел у эканомікі. Мне павінна прыляцець уже камуналка там шалёная нейкая, таму чакаем жыроўкі, ну і смешыць. Я разумею, што, мабыць, я парушаю закон, што я дрэнна неяк паступаю, але зноўку я страйкую, і гэта тычыцца ўсяго абсалютна. Таму, што па Беларусі у нас страшнага адбываецца, што у нас адбываецца, канешне, самая балючая тэма гэта зараз карона, таму што літаральна палае Беларусь, і Гебельс ТВ нават гэта вызнае, то бок ужо ў іх дзесьці рвецца вось гэтая клепка, што ўсё, прыехалі, на трактары больш не паездзіш, і ўжо гарэлка не дапамагае. І сёння мы будзем глядзець зліў кіберпартызанаў, якія у сеткі дадалі інфармацыю па сітуацыі ў Беларусі. Дакладна статыстыка, канешне, беларуская брэша, але звярнулі ўвагу, што была такая прамова нібыта ў Літве ў 5 разоў там горшая сітуацыя, але калі браць на адсотак населення, колькасць захворванняў, канешне, нават у афіцыйнай статыстыкі Беларусь, у яе парткі лідара ў гэтай хваробе. І давайте не будзем забываць, што гэта гісторыя цягнецца ўжо больш за год, і я шчыра кажу, я не бачу ніякага прасвету у ніякіх праменьчыкаў, ніякіх адзнак у палепшанні сітуацыі, таму што мы сёння звярталі ўвагу на тое, што нават такія ўжо даволі вакцынаваныя краіны, дзе адсотак населення больш за 50 вакцынаваных, усё роўна там вось гэтая ковідная хваля, яна моцная, і ўсё роўна шмат захворванняў. Адзінае, што адзначаюць, зменшыўся адсотак памёрлых у гэтых краінах, што, мабыць, але зноўку гэта даследжанне, гэта ўсё з часам будзе выяўлена, мабыць, вакцынацыя ўсё ж такі дае свае вынікі, і вакцынацыя патрэбна, але, канешне, не супутнікам. Адзінае, што маскалі, гэта ваша родная, скрэпа ваша, вакцынуйцеся супутнікам. Гэта вельмі якасная вакцына, іменна створаная для вас. Яна для лішніх храмасомных. У іншых краінах яна абсалютна не працуе, таму не вцюхвайце яе беларусам, таму што у беларусаў няма лішняй храмасомы, і ваш супутнік, ён не знаходзіць тую арбіту, на якую трэба сесть, каб вірус не зачапіў беларуса. Таму вакцынуйцеся сваім спутнікам, ён уплывае на лішнюю храмасому. Вы зараз статыстычна б'еце рэкорды па захворванню, таму раздзел пердзе, не спыняйцеся, распрацуйце яшчэ, калі ласка, супутнік 2, супутнік 3, 5, 10, каб супутнік Дельта на базе той вакцыны, якую вы ўжо стварылі. Таму мы будзем радзіць за гэта, свечы паставім вам абавязкова. Таму не спыняйцеся ў гэтым напрамку, але беларусы, я нагадваю, вы не лішні храмасомныя, супутнік на вас не дзее, і канешне, мы чакаем зменаў у Беларусі, таму што мы зацікаўлены ў тым, каб вакцына якасная, гэта я зараз буду называць вакцыны, пра якія ў Беларусі нічога не чулі, гэта Pfizer, гэта Moderna, гэта AstraZeneca, Коронавак, ёсць такая вакцына, але яна не вельмі тут карыстаецца папулярнасцю. Вось. Таму я спадзяюся, хутка гэтая вакцына з'явіцца ў Беларусі, і мы зможам якасна надаваць дапамогу. Што наконт сённяшняга фота? Адбыліся чэкісцкія перастаноўкі, пертурбацыі.
ну, вось нехта не ведае, як гуляць у шахматы. Я зараз пра вусатую мразоту, пра дыктатара, пра тэрарыста. Вось ён гэтыя пешкі перастаўляе на дошкі, таму што ў іншых фігураў яго, ну, вось на гэтай дошкі апрыёры быць не можа, таму што гэтыя ўсё падстаўныя мразі, якіх яшчэ сёння зам'юцілі. Чаму прыдзяляю гэтаму ўвагу? Нібыта нічога не адбылося. Ну, Кончіта зноўку сабралася ў круг дурачкоў такой, вось, і ў кола дурачкоў. Што тут важліва зазначыць? Чаму? Я лічу, што гэта вельмі паказовае фота, і не дарма я яго сёння выставіла як галоўнае. Яны баяцца. Яны баяцца таго, што зліваюць іх дадзеныя, зліваюць іх прыватныя дадзеныя. Звярніце ўвагу на канал Рудабельская паказуха, звярніце ўвагу на Андрэя Павука, якой не баіцца абсалютна спакойна званіць гэтым упоратым і пытаць, нафіга вы здавалі сваіх суседзяў, а чаму вы забараняеце казаць «Жыве Беларусь». І вось такія адзнакі, гэта маркёры, па якіх мне падаецца, што ўсё хутка павінна скончыцца. Усё хутка павінна скончыцца, і я не магу сказаць, што я ім удзячна. Не, безумоўна, я ім не удзячна за такую сітуацыю ў Беларусі. Адзінае, што я магу зазначыць, што гэтая сітуацыя ўся нас вельмі згуртавала. Велічэзная колькасць беларусаў адчула вось гэтую беларускую ноту, адчула ў сэрцы беларускасць, і ўсё больш і больш мы бачым праектаў беларускамоўных. Я хацела бы так трошку прачыніць працу народнай грамады, чым мы зараз займаемся. У нас шмат праектаў розных, яны павінны хутка быць зацверджаны, гэты праекты будучыні нашай, таму што, я яшчэ раз падкрэслю, мы не жывем мінулым, мы памятаем, безумоўна, ўсё, але мы не жывем сталіністамі, мы не жывем НКВДшнікамі, у нас ёсць будучыня, мы арыентуемся на развітыя эканомікі. І адзін з праектаў, якой мы разглядалі, гэта беларусізацыя. І я так бачыла адзін каментар, што дзівуюцца, што існуюць украінамоўныя украінцы, гэта нікога не дзівуе. Ёсць польскамоўныя палякі, таксама не дзівуе. А вось чамусьці беларускамоўныя беларусы на сённяшні дзень гэта яшчэ нейкі такі цікавы экспанат. Ты што, беларускай маўляеш? І на фоне гэтага адзначаю яшчэ раз, вельмі пашыраецца беларускамоўнае тачэнне, беларускамоўнае кола. І Нарлеол хацела бы таксама для вас такое паведамленне. Вераніка шмат піша беларускай мовай. Я не здзівована, відавочна, таму што я ведаю яе пазіцыю па Беларусі, і гэта не такой вымушаны крок з яе боку. Проста яна адчула, што яе атрымліваецца, і яна гэта робіць цудоўна, за што я ставлю ёй безумоўна падабайку. І вось гэта і я той прыклад з расійскамоўнага ў беларускамоўнае атачэнне, што надае толькі бонусаў на сённяшні дзень, на мой погляд. Таму, што з фатаграфій, яшчэ раз падкрэслю, яны баяцца. Пры гэтым я не разумею, таму што мы ніколі не пагражалі нейкімі рэпрэсіямі тымі, якія яны прапануюць. Я хацела бы тут адзначыць, што мы ніколі не пазіцыянавалі сябе ў будучыні як нейкія карныя органы. Не, наадварот, мы датрымліваемся абсалютна дэмакратычнага шляху, і гэта шлях судовых справаў, гэта шлях падзелу галін улады, як яно павінна працаваць. Гэта незалежныя суды, гэта незалежныя установы, якія вырашаюць лёс беларусаў, якім дэлегіраваныя паўнаважанні, прабачце, ад беларусаў. Трошку мы кавыляем яшчэ ў гэтым пытанні ў так званай новай апазіцыі, таму што нам вось гэтых падсадных утак падсоўваюць пастаянна. Нейкія новыя людзі з'яўляюцца, мы іх не ведаем, мы іх ніколі не бачылі, мы не ведаем іх гісторыю. І гэта пужае, але тым не менш
чаго яны хаваюць свае твары, чаго яны баяцца. Ніхто іх не збіраецца вешаць, гвалтаваць. Мы не лукашысты. Мы такімі рэчамі не займаемся. Мы за суд справядлівы, і кожны, хто трапіў пад рэпрэсіі, хто знаходзіцца пад ціскам, гэта падкрэслівае. Нам не патрэбна, нам абсалютна не патрэбна вось гэта адпомста. Мы там будзем вас, як вашыя дзеды, вы ганарыцеся тым, што дзеды там адлаўлівалі яшчэ змагароў нейкіх, дрэнна ведаючы гісторыю, напэўна. Не, але ў той жа час яны баяцца вось гэтай публічнасці. Мы бачым на пад'ездах, паведамляюць, што ў пад'ездзе жыве стукач на такім-то, такім-то паверху. Іх дадзеныя публікуюцца ў сацыяльных сетках, іх дадзеныя стаюць вядомыя на прыпынках. У Беларусі шмат партызанаў насамрэч працуе, хто займаецца улёткамі, хто займаецца распаўсюджваннем друкоўных нейкіх рэчаў. Шчыра кажу, самі задзейнічаны ў гэтым усім. У нас свае партызаны, якія дапамагаюць гэта ўсё рабіць. Таму мы цудоўна валодаем сітуацыяй па Беларусі. І вось гэта заблюранае, зам'ючанае фота для нас адно з найпаказовых. Яны абасраліся ад страху. Яны баяцца, што іх вылічаць, і іх імёны і іх морды стануць вядомыя. Сцыкуны, каго баіцеся? Народ? Як вы мяркуеце, вы будзеце жыць далей? Вы будзеце хавацца ад сваіх суседзяў? Мне падаецца, ім неабходна ісці гэты каменны век, калі на таблічках каменных нешта сяклі і паказвалі, і гэта ўсё з'есці. Патрэбна, каб ніхто не пабачыў, і потым камянямі будуць гадзіць, таму што іншага няма. Яны пераходзяць зараз на папяровыя нейкія вырабы, якімі, шчыра кажу, толькі ў прыбіральню можна будзе хадзіць. Пакаранне будзе, ад гэтага ўжо ніхто нікуды не дзенецца, разумееце? І я разумею, цудоўна, яны мяне не глядзяць, а калі глядзяць, яны там яшчэ дзесьці кавыраюцца у зубах і лічаць, што мы спынімся. Мы не спынімся. Вы можаце вызнаваць экстрэмісцкімі 1500 разоў нашыя каналы. Людзі ад гэтага не адпісваюцца, людзі не ўходзяць. Усё роўна на мой канал прыходзяць людзі, яны яго глядзяць. Я бачу статыстыку па пераглядах. Я ведаю колькасць людзей у чаце, і я ведаю, колькі людзей потым мяне паглядзіць. І вось гэта адзнака таго, што ты можаш быць не падпісаны на канал, але пры гэтым ты сачыш за сітуацыю ў Беларусі. Таму пакаранне, вы можаце хаваць морды пад балаклавамі, вы можаце, вашыя ж паплечнікі вас потым будуць здаваць. Таму што іх тэрмін напрамую залежыць ад таго, ці вызнаюць яны сваю віну, або не вызнаюць. А вызнаць віну – гэта распавесці, хто быў з табой побач і хто спрыяў таму, што ты чыніў злачынства. Гэта першапачатковая юрыспрудэнцыя. Гэта на базе гэтага будуецца уся юрыспрудэнцыя. Калі ў судзе чалавек вызнае сваю памылку, яго караюць за дзеянне, але калі ён вызнае яе і кажа, што я больш ніколі так рабіць не буду, а вось Вася Пупкін побач стаіць, ён таксама так больш рабіць не будзе. Вось ад гэтага залежыць той тэрмін. І вы будзеце адзін аднаго здаваць, як шалёныя. Беларуская апазіцыя не здавала адзін аднаго, таму што мы заўсёды ведалі, што мы нічога не парушылі. Што калі мы выйшлі на вуліцу, гэта наше канстытуцыйнае права. Таму мы ніколі не ішлі на дыялог з вамі і не спрыялі таму, што вы даведаецеся, хто побач з намі стаяў. Я яшчэ раз нагадаю, ніхто з апазіцыянераў не здаваў сваіх паплечнікаў. Роўна з-за таго, што мы ведалі, што мы нічога не парушылі. У вас, гэта чорнашмотачнікам і вось гэтым упоратам, якіх сёння зачынілі на балбатэ, вы ведаеце, што вы парушаеце, таму вы свае морды страшэнна і хаваеце. Таму што вы баіцеся пакарання, а яно будзе у любым выпадку. Нюрнберг вас чакае. У Гаазе будзе, безумоўна, разглядацца беларускае пытанне, і ў беларускім пытанні будзе пастаўлена кропка. Але тут я хацела бы яшчэ вельмі бачыць на лаве прадстаўнікоў
крэмлядзяў, якія спрыялі таму, што ў Беларусі адбудзецца ў жніўні 2020 года. Таму што без гэтых, прабачце, выблядкаў не абышлося. 100% яны там былі, і 100% крэмлядзі дыктавалі, як павінна сябе паводзіць вось гэтая чорнашмотачная гісторыя падчас пратэсту. Яны гатаваліся, і гэта дакладна вядома. Таму санкцыі павінны працаваць не толькі ў Беларусі, але і на рашку. Яшчэ раз гэта кажу, у кожным стрыме пра гэта буду казаць. Так што, чекісты, ваша вас дачакаецца. Па ковіду. Таксама гэта павінна быць адна з тых справаў. На мой погляд, гэта геноцид, таму што нелегітымная ўлада спрыяе пашырэнню захворвання, нелегітымная ўлада спрыяе адсутнасці неабходнай медычнай дапамогі, а гэта прамое парушэнне канстытуцыйнага права грамадзяніна Беларусі. Улада Беларусі павінна забяспечыць жыццё беларуса неабходнымі лекамі, неабходнымі, мабыць, вакцынамі, неабходным абладнаннем, неабходнымі умовамі дзеля таго, каб беларусы не гінулі. Мы бачым сітуацыю наадварот. Я зараз включу вам гэту упоратую гісторыю вусатую дыктатара. Василька, вітаю. Я вам включу дыктатара, паслухайце гэтую вусатую мразоту. Я яго не дарма сёння уключила ў свой этэр. Да, я ўжо зялёнага колеру, роўна ад таго, што мяне проста выгартае наізнанку, калі я вымушана гэта глядзець, але зноўку без гэтых афіцыйных дадзеных, якія будуць, зноўку кажу, зберэжаныя на нашых каналах, на нашых ресурсах, і гэта немагчыма будзе выдаліць. Гэта ўсё будзе падставай для таго, каб адчыніць яшчэ адну крымінальную справу за злачынствы супраць цэлага народу, беларускага народу, таму што мер па спыненні распаўсюджванню ковіднай інфекцыі не прымалася аніякіх, і больш за гэта скажу наадварот, не прыдзялялася неабходнай увагі гэтаму пытанню. Не забывайте, што мы працуем з праектамі. Трошки прачыню перад тым, як пачнем відэа, прачыню сённяшні дзень нашай працы антыкрызісным. Сёння антыкрызавы займаўся пытаннямі лекавання зубікаў маленькай дзяўчынкі. Сёння мы таксама займаліся пытаннямі засялення сям'і з 5 людзей. Ім неабходна надаць магчымасць дзесьці жыць. Таксама мы сёння займаліся, разглядалі пытанне дапамогі з лекамі, таму што у нас ёсць ковідныя хворыя, ім неабходна дапамога. Там не вельмі вялікая сума, 5200 амаль тысяч гривень, неабходна зачыніць пытанне. Таксама мы сёння займаліся складам, таму што хутка зіма, і беларусы выязджаюць без вопраткі, без абутку амаль, і ў гэтым пытанні мы таксама спрыяем. Да чаго я гэта кажу? Тыя рэлаканты, якія выпадкова будуць мяне глядзець, вы можаце звяртацца. Мы не можам дапамагаць з медычнымі, з медычнай дапамогай нам забаронена займацца статутам, але ёсць магчымасць такой умоўна-матэрыяльнай падтрымкі. На сённяшні дзень мы вызначыліся, што гэта блізка 5000 гривень, матэрыяльная дапамога тым, хто хварэе. На мой прыватны погляд, гэта сума аб'ектыўная, якая амаль усе затраты па лекаванню зачыняе ва ўкраіне. Таму, калі у вас выпадкова трапілася гісторыя, што вам недзе жыць, або з харчаваннем, або з лекамі нейкія пытанні, можаце звяртацца. Мы ставім вас ужо на чаргу, таму што шмат запытаў, у нас стварылася такая чарга. У рамках працы на маім YouTube-канале я нагадваю, што зараз ідзе збор на зямлю. У нас ёсць палітычна зняволены, які звярнуўся да нас за дапамогай. Канешне, ён мог бы звярнуцца да іншых арганізацыяў, але і там велічэзныя чэргі, таму мы ўзялі яго ў праект, і трэціна таго, што мы збіраем у гэтым месяцы, у канцы месяца будзе накіраваная
у Беларусь на дапамогу. Ужо мы дамовіліся, якім чынам мы будзем надаваць дапамогу, таму не забывайце, што ваша падтрымка, яна спрыяе вельмі якаснай нашай працы. Зараз, канкрэтна зараз, мы працуем па зямлі, таму што, дзякуючы нашым дыяспарам, пытанне рэлакантаў ва ўкраіне мы зачыняем абсалютна спакойна за рахунак тых коштаў, якія былі накіраваны нам дагэтуль. Таму зараз працуем на зямлю, зараз працуем над праектам з украінскімі сем'ямі. Таксама траціна будзе ў канцы месяца накіраваная на дапамогу сем'ям загінутых герояў АТО. І 1/3 гэта такая моя кубышка прыватная. Я не кажу, што яна будзе вытрачана адразу, не, але ёсць рэчы, якія мне неабходна зрабіць, у тым ліку лампа зараз не працуе, і гэта азначае, што заўтра хтосьці пабяжыць за такім, я не ведаю, як гэта прадоўжваць, неабходна будзе далучыць яе да розеткі, напэўна, і вось такая мелач падаецца, але за ёй трэба схадзіць, і на яе таксама неабходна вытраціць кошты. Таму, калі ёсць магчымасць, далучайцеся да праектаў, дапамагайце, і вы будзеце ведаць, што вы таксама прымалі ўдзел у развіцці дэмакратычных нашых шляхаў, дапамагалі Беларусі, дапамагалі Ўкраіне. Дзякуй. Давайте паглядзім, што казаў Пачвара падчас паседжання свайго. Я так понимаю, Дмитрий Леонидович... Падчас паседжання свайго наконт таго, што адбываецца ў Беларусі. Пачвару трошкі прыскору, таму што доўга яго чуць не вельмі хочацца, але гэта важлівая гісторыя. Я вымыкаю мікрафон, я спадзяюся, вам будзе чуваць. Калі не чуваць, канешне, я зачытаю тое, што Пачвара прамовіла. Дмитрий Леонидович, у нас здесь присутствуют в зале все здоровые люди. Вы их на карантин посадили перед встречей с президентом, ПЦР-тесты сделали? Нет. А как-то так, вы пришли к главе государства, к президенту, а он же один в Беларуси, и не проверили здесь присутствующих. Что это за отношение к тому, в чем вы меня постоянно убеждаете? Я не зря вам задал этот вопрос, Дмитрий Леонидович, вы правильно сделали, потому что у нас это не принято. Хотя во всем мире к президенту люди не заходят без карантина, я не говорю проверенные. Я это специально задал вопрос, чтобы задать следующий вопрос. Если вы к президенту свободно заходите, так зачем же вы издеваетесь над людьми? У меня действительно ни один человек никогда не приходил в намордниках, не спрашивали у него, вакцинирован, нет, ПЦР-тесты не делали. Ну, одна Качанова возмущалась, но она ответственна по Минску, а Дворец независимости в Минске, она всегда возмущалась. Ну, повозмущается и сама уже приходит без тестирования. Почему людей тогда напрягаем? Почему мы подняли гвалт на всю страну? Почему милицию мы мобилизовали на проверки? Щупаете везде, даже женщин не щадя. А где это министр? Я же вас предупреждал. Вам что, нечем заниматься? Вы почему закон нарушаете? Нет закона такого, который дает вам право ощупывать, осматривать и ловить людей и снимать намордники. Вы кому подыгрываете? Так уже, если лечите, то лечите как следует. Начиная от этой зоны и заканчивая везде, Дмитрий Леонидович. Подняли бучу на всю страну. Я думаю, губернаторы нас услышали. А то в Бресте уже штрафовать начали и уже силой коленом на грудь заставляют вакцинироваться. Я же вас просил, не допускайте этого. Ось так, сябры, брэша, як дыхае. Конократ мерзотный. Ну так, циган нам не батька, Нрыль-Ол намікає, що... Зараз ви прослухали ось таку дисонансну промову. Що тут важливо зазначити? Напевно,
Вось гэтая ковідная гісторыя, яна павінна хвалі прасціся па упоратым, таму што, ну, дэбіл, так. Гэтая ковідная гісторыя, яна вельмі шманае рады вайсковых, яна вельмі шманае рады амапаўцаў. Вы ведаеце, што там масавая вакцынацыя адбываецца супутнікам. Вось я недарма згадала, што, мабыць, там ёсць расіянцы, у якіх лішняя храмасома, і яно неяк спрыяе не падчэпленню ковіду, але зноўку хацела бы падкрэсліць, усе еўрапейскія краіны даследаванні паказваюць, што вакцынацыя не дае гарантыю таго, што людзі не захварэюць. Проста людзі хварэюць зараз лягчэй, тых, хто вакцынаваныя. Супутнік гэта абсалютна фэйкавая вакцына, ну не вакцына нават. Таму мы дакладна ведаем, што вельмі цяжкае становішча сярод вайсковых, сярод сілавых структураў, і там з каронай, а зараз ідзе яшчэ адна хваля каранавірусу, і ён не дарма палае, ён баіцца, ён дзейсна баіцца, што не ён захварэе, а што гэтыя упоратыя, якія сёння морды свае хавалі, яны падымуць бунт, таму што іх забіваюць рукамі узурпатара. А яны трошкі з гэтым не пагаджаюцца, таму што кватэрка на ўручы, яна, ведаеце, так, вельмі патрэбная, але яны не гатовыя за гэтую кватэрку жыццё аддаваць. Таму, на мой погляд, прыватны, я падкрэсліваю, гэта выключна мая думка, гэтая ковідная хваля, яна павінна паспрыяць таму, што пачнецца яшчэ на фоне таго, што адбываецца, на фоне эканамічнага калапсу, на фоне эпідэміялагічнага калапсу. Зараз мы праслухаем відэа кіберпартызанаў, вы зразумееце, пра што я кажу. Яны, я зараз кажу пра слабавікоў Беларусі, яны дзейсна адчуваюць, што вось тут гарантыю бяспекі ніхто даць не можа. Гэты умоўны цыганскі барон, ён не можа людзям забяспечыць мінімальныя умовы па лікаванню, таму што гэтага лікавання ў Беларусі апрыёры няма. Паслухайце, што гэта упоратая пачвара яшчэ казала падчас гэтага паседжання, і потым мы паглядзім, што якую інфармацию далі кіберпартызаны. Еще раз хочу подчеркнуть, несмотря на мое негативное, жесткое отношение к напряжению людей, маски эти и прочее, вакцинироваться нужно. Я никогда против этого не был. В противном случае, на ваших же глазах, особенно министра, зачем я с Путиным договаривался, чтобы мы получили спутник? Россия же себе еще только начала их поставлять, и нам поставила этот препарат, так? Вакцину. Потом я попросил, чтобы у нас разливали эту вакцину. Потом мы посмотрели, сделали вывод, это были мои слова, что мы будем жить с этим ковидом, и нам нужна вакцина своя. Поэтому мы уже сегодня завозим оборудование для производства по полному циклу собственной вакцины. Эту вакцину мы уже получили, она у нас есть в пробирках, и ее надо сегодня произвести. Но для этого надо самое современное оборудование. Мы оснащаем свой завод по производству вакцины. Надо говорить о том, что президент был против вакцинирования, нет. Но чтобы я абсолютно был убежденным человеком в этом плане, нет. Но я не специалист. Я не могу завакцинировать людей, но и напрягать. Еще раз хочу подчеркнуть. Да, яно ўжо прывезла абладнанне, яно ўжо на 23 год будзе рабіць нейкую сваю вакцыну, то бок вы, беларусы, паміраеце пакуль до 23 года, таму што раней, я ж не супраць вакцыны. Вакцынуйцеся супутнікам, якой ніфіга не вакцына. Памірайце сабе патрошку. А ў 23 годзе я заўсёды на вось такія рэчы гляджу з пазіцыі вырабніцтва. Як гэта вырабляецца? Дзеля таго, каб зрабіць нейкую рэч, неабходны спецыялісты, неабходна абладнання, неабходны умовы, неабходна распрацоўкі. Вось гэта роўная гісторыя. Я не хочу зараз абразіць прыхільнікаў Зеленскага, але
калі я тут чую пра добрыя дарогі, я, мабыць, уже распавядала гэтую гісторыю, мне становіцца смешна, таму што вынік дарога для мяне гэта цэлы цыкл нейкай працы, якая не можа трываць некалькі месяцаў. Дзеля таго, каб з'явілася дарога, неабходна звярнуцца да распрацоўшчыкаў, да архітэктараў, да тых, хто займаецца пракладкай камунікацыяў, да тых, хто займаецца нейкімі чарцёжнымі гэтымі штукамі, да? Гэта цэлыя інстытуты працуюць над гэтым. Гэта час. Гэта, мабыць, падрыхтоўка нейкіх кадраў, таму што пастаянна нешта зменьваецца, гэтыя производственныя цыклы яны зменьваюцца, новае абладнанне з'яўляецца, для яго неабходна гатаваць новых людзей, новых спецыялістаў. Гэта ўсё займае гэта ўсё займае час пэўны. І калі я чую, што пабудавалі добрыя дарогі, або яны зроблены вельмі неякасныя, таму што за такі кароткі тэрмін 2 гады падрыхтаваць усю гэтую дакументацыю, зацвердзіць яе, каб яна прайшла ўсе стадыі согласаванняў, прыгнаць тэхніку, падрыхтаваць спецыялістаў, сабраць спецыялістаў, падрыхтаваць спецыялістаў, папрацаваць над гэтай дарогай, зрабіць яе, там знакі паставіць, ўсё. І вось у такім аб'ёме, кажуць, гэта я зрабіў, мне падаецца, што тут ёсць лухта нейкая, таму што гэта хутчэй па інерцыі, па тых распрацоўках, якія былі ўжо дагэтуль зробленыя, а вось па інерцыі гэта ўсё дарабілася. Дык я зараз не украінскую гісторыю з дарогамі разглядаю, а пазіцыю беларускай вакцыны. Няма ў свеце яшчэ такой універсальнай вакцыны, яе яшчэ ніхто не распрацаваў. Ёсць вакцыны з вялікім адсоткам, якія дапамагаюць, зноўку кажу, перажыць захворванне лягчэй, то бок не памерці, а проста, мабыць, лягчэй яго перанесці. І вось калі гэтая пачвара замаўляе пра тое, што ў нейкім умоўна 23-м годзе будзе зроблена нейкая умоўная вакцына, неабходна разумець, што вось гэтая забойства беларусаў будзе трываць яшчэ як мінімум 2 гады. Ніякіх умоваў новых для беларусаў не будзе створана. Я цудоўна памятаю той час, калі мы, валанцёры, збіралі для медыкаў маскі, дзяўчаты адшывалі маскі асабіста, таму што іх не хапала катастрафічна. Маскі, халаты, нейкія пальчаткі, прылады, ўсё гэта завазілася ў клінікі, гэта ўсё развазілася па паліклініках, па лікарнях, і я памятаю, як валанцёраў лавілі за тое, што яны надаюць дапамогу. Таму што, аказваецца, гэтай дапамогі было шмат. І нашых дактароў пакідалі без валанцёрскай дапамогі. Каму цікава, можаце звярнуцца да падзеяў год таму на асабісты ролік, тут проста фізічна часу няма, але гэта ўсё мы праходзілі. Я была адна з тых, хто валанцёраў падчас пачатку эпідэміі. І мы цудоўна ведаем гэтую гісторыю, калі нас, валанцёраў, хапалі і не давалі рабіць элементарныя рэчы, проста адвесці дапамогу ў лікарню, казалі, што мы нейкія дрэнныя рэчы робім. Гэта генацыд. Таму, калі вось гэтая пачвара кажа пра нейкую вакцыну умоўную, беларусы вас будуць забіваць. Лепей быць дома, лепей не хадзіць на працу і не хварэць. Таму што гэтая упоратая толькі што вам дакладна сказала, што вы будзеце паміраць, пакуль яно будзе шукаць спецыялістаў, пакуль яно будзе чакаць, калі скамуніздзяць маскалі чарговы раз у кагосьці формулу вакцыны дзеля таго, каб яе ў прамысловасць запусціць, будзе чакаць абладнанне, калі падгоняць пад гэтую новую вакцыну, якую скамуніздзяць калі-небудзь, калі яе распрацуюць у нейкай краіне. То бок, мераў дзеля таго, каб спыніць ковідную ўсю гэтую гісторыю, не прымаецца і не будзе прымацца. Толькі што ён не супраць вакцынацыі, але ён заставляе вакцынавацца спутнікам, ён не заставляе нікога насіць маскі, але маскі насіць трэба. І вось гэта дысанансная галава, там хворы чалавек сядзіць. Таму, калі вы не хацеце загінуць зарадзе капеечнай зарплаты, калі ласка, проста страйкуйце і проста сидзіце дома. Не хварэйце, не давайце пачваре зарабляць грошы на вашай труне. Я нагадаю, што
Вось гэты пахавальны бізнес у Беларусі адзін з найбуйнейшых. Адзін з найбуйнейшых. І калі там капануць, я ўпэўнена, што ўсё гэта крышуецца зноўку лукашаўкамі. Таму не давайце падставы захварэць. Будьце дома, страйкуйце. Я разумею, гэта цяжка, маральна цяжка застацца без зарплату $150, таму што, о божа, гэта ж не дадуць крэдыт на вопратку дзіцёнку. Думайце галавой. А 100 грам трактар вже не працює. Без каментараў, шчыра кажу, таму што Васілька мне падаецца падбухвае, але гэта не дапамагае. А мабыць, дапамагае, я не ведаю. Ну, гэта ўжо ўвесь свет смяецца з гэтага трактару і з гарэлкі беларускай. А чым лухта від хлусні відрізняецца? Калі мы будзем... Лухта гэта... Як перакласці вам? Вось хлусня гэта брахня. Хлусіць гэта вось, ну, а лухта гэта трошкі з сумневам, то бок, я не ведаю, як перакласці. Віляць, петляць, ну, схлусіў трошкі, ну, падумаеш, трошкі схлусіў. Вось лухта з гэтага, хлусня, то бок, сябры, я не ведаю, як перакласці вам, шчыра кажу. Хто там расійскамоўны, перакладзіце хлусню і лухту. Лухта і хлусня, гэта беларускія словы, гэта як вопыт і досвед. То бок, нібыта значэнне адно і тое ж, але досвед гэта напрацованае больш якасна. Вопыт гэта вопыт. Гэта, мабыць, праца на станке, а досвед гэта ўжо як працуе сам станок. Вось хлусня і лухта схлусіў, ну, дзесьці збрахаў трошку. Вось, лухта таксама спетляў. Таму тут значэнне беларускае абсалютна лухты і хлусіць амаль аднолькава, але ёсць нюансы. Не будзем прыдзяляць гэтаму увагі шмат. Давайте астатние видео поглядим упоротые почвары. Если вы поселились и живете в интернете, Господь с вами. Тут вам не поможет, как там этот индийский препарат. Ремдесивир никакой вам не поможет. Никакой. Вы же понимаете, что интернет стал политическим полем драки, боя. Если вы там живете, там сидите, толку не будет. Им надо всколыхнуть страну. Все они сидят за границей и начинают тут сейчас гвалтом кричать. А там в какой-то больнице информацию получили, что сегодня каких-то 20 мешков взяли для морга. Ну да, взяли, ну допустим 20 мешков, 20. Это что, значит, что умерло 20 человек? Нет. Или какой-то, цитирую, какой-то врач села с какого-то заявил о чем-то. Какой врач? Где это все произошло? Или, допустим, ворши заполнили больницу, которую я недавно штурмом строил, вон Головченко посылал, переполнили эту больницу. Почему не докладываете, что там ворши катастрофа? Вот вам эти фейки рассылаются. Да, ситуация напряженная. Поэтому люди начинают нервничать. Начинается тот психоз, который был в первую волну. А вы теперь уже убеждены, что психоз – это беда. Это беда, это усложнение болезни умножай на 10. Если человек воспринимает этот ковид хуже, чем 4-й степени или стадии онкологию, но вы понимаете, что такого человека вылечить очень сложно. Поэтому людям нужна компетентная оценка ситуации, для чего мы сегодня и собрались, чтобы выработать подходы. Вы зразумелі, што психоз – гэта страшно. Так, тут я не могу не пагадзіцца, калі ты ідыёт, яшчэ і хворы, і доведкі ў цябе няма, гэта дзейсна страшна, таму што забойца, якой ведае, што ён забойца, і ён ходзіць з ахаронай, якая спрыяе забойствам, гэта страшно. Людзі паміраюць. Так, скажу, проблююсь. Згодна, Нарліол. Вось з гэтым мы живем, вось такія навіны. І я хотела бы зазначыць, я спецыяльна сёння гэта ўсё спампавала з тэлеграм-канала.
Вось гэтыя рэвалюцыі, на якую яны пасылаюцца, там рэгулярна вельмі цікава сачыць, як закупаюцца боты. Таму што ідзе велічэзны адток, я так разумею, боты закупаюцца на нейкі часовы перыяд, і пачынаецца хваля падпісантаў, хваля адпісантаў, хваля падпісантаў, хваля адпісантаў. І вось тое, на што яны спасылаюцца, што мы тут за мяжой, хтосьці пачуў, ну, па-першае, не 20 мяшкоў, а 250. І па-другое, я яшчэ раз скажу, гэта мы валанцёрылі і гэта мы бачылі тую страшную гісторыю, якая адбываецца ў Беларусі, калі нам забаранялі дапамагаць медыкам. Таму і тыя, хто і за мяжой, і ў Беларусі пра гэта кажуць. Тое, што ідзе страшная хваля захворвання, абсалютна відавочна, і тут не патрэбна быць у Беларусі, каб разумець, што сітуацыя там украй крытычная. Людзі, зараз вось я бачыла каментар, што адбываецца ў турмах. Гэта для нас абсалютны боль, таму што я нагадаю, у нас ёсць ролік героям, і я, мабыць, яго зараз нават нам пастаўлю дзеля таго, каб яшчэ раз мы згадалі тых, хто загінуў падчас страшных падзеяў у Беларусі, і вось там якраз такі ёсць загінуты ад ковіду. Таму, шчыра кажу, тое, што адбываецца ў турмах, літаральна сёння навесне я чытала, што у камеры на 4 чалавек зараз знаходзіцца 15-20. І ковід там гэта адна з форм пакаранняў. Я ўжо казала неаднаразова, што ў нас дакладна ёсць інфармацыя, што нават калі чалавек здаровы, яго спецыяльна падсаджваюць да ковіднага хворага. І у нас нашы актывісты ёсць, якія хварэлі па 2, па 3 разы на ковід. Таму што яны выходзілі з-за кратаў, і пасля вось гэтых сутак яны хварэлі вельмі моцна. І таму сітуацыя, якая у Беларусі з ковідам, яна страшэнная. У нас зараз, у нашай, можна сказаць, сям'і народнай грамады, цэлая трагедыя, таму што за літаральна тыдзень мы страцілі сына, 44 гады, мы страцілі бацьку, 69 год, і зараз яго жонка, маці загінутага Дзміцера, знаходзіцца у лікарні, яна таксама з ковідам. Для нас гэта вельмі страшная гісторыя, што колькі б мы не прыцягвалі ўвагу, МВФ выдае мільён нібыта на барацьбу з захворваннямі ковід, а па факце мы атрымліваем С-400 каля мяжы з Украінай. І вось заради гэтага мы выходзім, за гэта мы боремся, мы не хацім такой сітуацыі. Мы хацім, калі грошы накіроўваюцца на лікаванне анкахворых, яны ўхадзілі на лікаванне анкахворых, а не на закупку зброі супраць іншай краіны. Вось і ўся. Гуманітарную дапамогу, я нагадаю, з-за мяжы ў Беларусь не пускаюць. Польша некалькі разоў спрыяла таму, каб Беларусь атрымала канвой з неабходнай вакцынай, з неабходнымі маскамі, пальчаткамі, тэхнікай. У Беларусі загартаюць гумканвоі і адпраўляюць абратна ў Польшу. Так і жывем. Двое родственников недавно умерли, мать и сын. Так. Ну, я кажу, у нас, я просто не хочу называть сям'ю, тому що зараз з ковідом знаходиться у нас одна з наших, тому ми, конечно, сподіваємося, що вона вичухається, але ми бачимо, як просто подкашує. Я сваёй, шчыра кажу, я сваёй сям'і забараніла хадзіць кудысьці, штосьці рабіць, тому що я кажу,
Мне не патрэбныя ніякіх грошай не заменяць ваше жыццё. Таму, ну, страйк у маёй сям'і гэта звычайная справа. Мне страйкуюць усе, мне падаецца. Таму мне іх жыццё нашмат даражэй, чым тыя капейкі, якія яны напрацуюць. Таму берыце прыклад, мабыць. Будьце дома, даражыце сябе, таму што беларусаў не так шмат. Плюс ва ўмовах катастрафічныя анексіі Беларусі з боку крэмлядзяў, з боку расіянцаў. Мы страчаем наш актыў, таму будьце беларусамі і не давайце усялякім пачварам сябе знішчыць. Зараз я бы хацела звярнуць увагу на тое, што далі нашы кіберпартызаны. Слухайце, як борацца з ковідам у Беларусі. Чарговы зліў, за што я дзякую нашым сябрам з супраціва, з ДНС, з Буслы ляцяць. І, конечно, кіберпартызаны, вы нереальна крутыя, і я шчыра дзякую кожнаму на зямлі, хто прымае ў гэтым удзел, і нагадваю, барацьба трывае, ніхто не спыніўся. Барацьба трывае. Опять были заседания, совещания, да? Да, Совмин опять сегодня был. И чего Совмин? Ну, мы с коронавирусом боремся всей республикой. Ой, господи, боже мой. Если бы этим можно было его победить. Если бы это можно было победить. Маски не носят. Зараза распространяется. Совещайтесь, не совещайтесь. Ну, интересно, а вот как это, ты смотришь где-нибудь, давно мне Клименков не звонил, где как состояние, кто более-менее справился, у кого улучшились эти самые, в каких странах? Ну, конечно. Ну, где, например, уже получше, чем у нас? Вот ты неправильно ставишь вопрос. А мы впереди планеты всей, да? Да, мы впереди планеты всей. Есть такой показатель, как заболеваемость на 100 тысяч населения. Так вот, если у нас он 90 на 100 тысяч населения, то в Российской Федерации 200. В 2 с лишним раза больше. Ну так что, это плохо, что ли? Если это реальные цифры, то это не... Это реальные цифры. А мы только с российской сравниваемся? Нет, ну просто сегодня звучала эта цифра. Ты, наверное, обмениваешься мыслями с вице-премьером, потому что он сегодня докладывал министр, должен был докладывать министр, но министр был в поездке, кстати, в нашем Слуцке, и докладывал главный государственный санитарный врач. И вице-премьер его спросил. Это реально? Нет, нереально или нет. Он спросил, а вот мы как по сравнению с другими? И тот сказал, к примеру, в Российской Федерации такая заболеваемость, у нас такая. Вот ну, так. Я думаю, он немножко лукавил, наверное. Он выбрал самый такой показательный этот. А назвать кого-нибудь, у кого лучше, чем у нас? Ну, например, по территории. Ну, Россия-то, что он сравнивает? Территория, численность населения России и Белоруссии. Ты меня услышала? Показатель на 100 тысяч населения. Ну, понятно. Это не абсолютный, это интенсивный показатель. Он объективен. Он же не сказал, что в России столько случаев, у нас столько-то. А ты мне скажи, пожалуйста, кто это сидит и считает, а? Здравствуйте. Сомневаюсь я, однако. Подожди. Это считают каждый день. Для того, чтобы управлять инфекцией, надо ее знать. Это наука, эпидемиология. И специальные люди сидят, да? На каждый случай заболеваемости составляется экстренное извещение. Оно учитывается, обрабатывается, и мы знаем, сколько человек заболело,
Сколько из них мужчин, сколько женщин и так далее и тому подобное. Для того, чтобы выстроить прогноз, нужно знать статистику. Поэтому это не просто так. Ну, я не знаю. Говорят вот, что, мол, почему-то люди не хотят признаваться, что коронавирус. Нет, просто пневмония. Просто пневмония. А сомнения-то возникают. Чего-то вдруг в мае месяце просто пневмония. А может, это сопутствующее? Ну, ладно. Ладно, если эту тему развивать, то становится очень грустно. Не надо. Ладно, все хорошо. Все нормально. Ты сам же говоришь, что... Вот на сегодняшнем тоже вживую совещание было, да? Еще раз? Ну, Совмин, вот онлайн? Нет, онлайн. А, Каждый сидел по своей норке перед экраном. это неинтересно. Вот когда вживую и посмотреть, кто в маске, кто без маски, вот тут и видно. Делай, как я. Делай с нами. Ну, Мы для того и делали видеосовещание, чтобы сократить риск заражения. ну, Зачем мы понятно. будем собираться вживую? Не, ну а тут же собрались у этого. Почему он не сделал онлайн? Кто он, как-то ты его назвал? Марченко или Маркевич? Маркевич? Ну смотри, тут ситуация немножко другая. Мы у него собираемся, точнее в студии, а все районы сидят онлайн. Надо бы и вас онлайн тоже. Все равно это риск, конечно. Это риск. Ну, а что там у Риты в гимназии? Работают. Я понимаю, что не работают. Учителя, дети болеют. Сколько человек, какая посещаемость. Она с тобой не обменивается такими сведениями? Нет. Ну, в общем, вы друг друга жалеете, что ли? Ну, знаешь, нам на работе хватает, чтобы мы еще дома... Ну, понятно. Все расскажем. Будет очень интересно. Будет очень интересно, сказала плішивая мразота і пішла в бункер. Зараз я би хотіла трошки розповісти вам, що відбувається по справі Андрея Зельцера. Я нагадаю, що шмат людей були затримані після того, як покинули коментарі на конт чекіста, і больш за 200 людей трапіла під рэпрэсіўны каток. Мы таксама сачым за імі, мы таксама глядзім сітуацыю. І сёння Радыё Свабода паведаміла, што сітуацыя вельмі складаная. Людзі знаходзяцца ў жудасных умовах. Я яшчэ раз бы хацела нагадаць, Степан, вітаю, партызан, 100 гривень. Жыве Беларусь, усім здароўя і сіл, змагаемся і паборам, напэўна, хацеў напісаць. Абавязкова паборам, ніхто не здаецца. Дзякуй шчыра за падтрымку. Партызаны лепшыя. Я нагадаю, што пісала, паведамляла праз адваката, прабачце, жонка Андрэя Зельцера пра тое, што ў яе забралі верхнюю вопратку, што яна ў жудасных умовах, у холадзе, і у яе амаль няма магчымасці ліставацца з кімсьці. І не так даўно мы атрымалі ад Мікалая Статкевіча паведамленне пра тое, што у яго апалення яшчэ няма ў камеры, і ён таксама жартуе, што на вуліцы можа зняць шапку, таму што на вуліцы падчас шпацыра цеплей, чым у камеры. Таму катаванні ў турмах працягваюцца. Не так даўно мы включалі відэа пра злівы кіберпартызанаў, што неабходна ўсіх проста катаваць жудасна. Гэта інфармацыя ёсць у сетках, можаце звярнуцца на сайце
кіберпартызанаў, яны размяшчаюць абсалютна ўсю інфармацыю. Я прашу іх прабачэння, што забірае інфармацыю на свой канал, але я ведаю, што яны на мяне не абразяцца абсалютна, таму што для іх распаўсюджання інфармацыі гэта галоўнае. І дзякую нашым сябрам, якія працуюць у гэтым напрамку. Канешне, тут ім абсалютная рэспектуха. Радыё Свабода паведамляе, што амаль 3 тыдні людзі, на якіх завялі крымінальныя справы за каментары па сітуацыі з перастрэлкай Андрэя Зельцера з КДБ, застаюцца ў ізалятарах без змены бялізны і сродкаў гігіены. Як паведамляюць сваякі затрыманых у жодзінскай турме, палітвязням не перадаюць ні перадачы, ні лісты, а да некаторых нават не пускаюць адвакатаў. Па словах сваякоў, гэтае правіла тычыцца толькі тых, каго затрымалі менавіта з-за каментары. Сваякі спрабуюць дасылаць вязням пасылкі, але невядома, ці перадаюць іх адразу, ці толькі пасля карантыну. Фактычна, усе фігуранты справы Зельцера ўжо 3 тыдні сядзяць у адным аддзяленні, у якім іх затрымалі без сродкаў гігіены і цёплых рэчаў. Адказы на лісты родныя таксама не атрымліваюць. Яны нават не ведаюць, ці аддаюць лісты зняволеным. Дакладную дату заканчэння гэтага карантыну ў жодзінскай турме блізкія не ведаюць, але доўжыцца ён ужо прыкладна 2 тыдні. Сваякам кажуць, што ён дакладна будзе дзейнічаць яшчэ да канца гэтага тыдню. Адным варыянтам падтрымкі палітзняволеных у гэтай справе застаецца папаўненне асаблівага рахунку вязня ў турме. Я нагадваю, дадзеныя рахункі усе знаходзяцца на сайце dissident.by.org. Можаце прайсці па пасыланню і дапамагчы стаць хранителем. Там таксама ёсць усе неабходныя рэквізіты для надання дапамогі, і там жа вы можаце папоўніць рахунак Зміцеру Козлову. Шармакату адзінае, што хацела бы зазначыць, што доступу да рахунку яго зараз няма, але як нам паведаміў наш сябра, якой лістуецца з Зміцерам, зараз на рахунку Зміцера знаходзіцца трошкі больш за 1000 еўра, і ён зараз робіць усё магчымае з адвакатам дзеля таго, каб атрымаць доступ да рахункаў. Таму я спадзяюся, што хутка Зміцер будзе ўжо з магчымасцю набыць сабе нейкія прыватныя рэчы. Таму Dissident By, калі ласка, звяртайцеся да рэсурсу, там ёсць усе адноўленыя рэквізіты, па якіх вы можаце даваць дапамогу нашим палітычным зняволеным. Я спецыяльна не надаю рэквізіты пад кожным відэа, таму што людзей этапіруюць, людзей пастаянна вывозяць з калоніі адной у другую, з турмы адной у другую, таму у гэтым пытанні, шчыра кажу, лепей карыстацца ўжо адноўленай інфармацыяй, якая кожны дзень адноўліваецца на ресурсах Dissident By, таму калі вы хацеце дзейсна напісаць ліст або надаць дапамогу, звяртайцеся да гэтага ресурсу. Я пакідаю пасыланне пад відэа заўсёды на яго, таму можаце скарыстацца такой магчымасцю. Аднак дакладна невядома, ці працуе атаварка падчас карантыну. Ну і таксама паведамляе Радыё Свабода, што удаве Андрэя Зельцера, якую перавелі ў СІЗА на Валадарскага, адмаўляюць прымаць перадачы. Вось такія навіны за астатні час. Сёння мы разгартаем гэтую ковідную гісторыю, таксама гатуем ролик па Александру Кабанаву, якой надаваў лісты нашым сябрам з зямлі на волю. Таму зараз ідзе шэры код. Зміцер знаходзіцца ў баранавіцкай турме, ён зараз знаходзіцца там, і яму неабходна пісаць зараз лісты туды, але зноўку астатні ліст, якой мы атрымалі ад яго, дзе ён паведамляе, што ні перадачы, ні лісты, ні доступу да рахунку ў яго няма. Мы сачым за інфармацыяй, мы сачым за тым, што паведамляе адвакат Зміцера, і як толькі у нас з'явіцца адноўленая інфармацыя, відавочна яна з'явіцца на суполкі Dissident By. Мы спецыяльна не створваем 100-500 ресурсаў дзеля таго, каб дапамагаць палітычным зняволеным, таму што гэта расцягвае нашыя магчымасці, расцягвае ресурс. Я не баюсь называць дружні нам ресурс Dissident By, звяртайцеся на яго, там аднаўляецца інфармацыя, мы з імі супрацоўнічаем, таму, калі ласка,
Я абсолютно не бачу проблем. Я ще раз скажу, у рамках нашого проєкту, у рамках канал Хелен Мінська зараз збирає допомогу на землю. У нас є політичний в'язень, який приватно звернувся до нас, запросив допомогу, тому третина від зібраних коштів, які ми з вами будемо збирати ще 10 днів, літерально, вони пойдуть непосередньо на землю йому. Я ще раз скажу, ми вже наладили комунікацію, ми ведаємо, яким чином будемо надавати туди допомогу, тому можете так само надавати свою допомогу праз нас, ми передадим її на землю, і я сподіваюся, що ті, хто отримує допомогу на землі, хутко зможуть подякувати вам за те, що ви приймали уділ у рятуванні їх так само. Тому, сябры, не забывайте. Мне поведомляют, что есть новина, цудоўна. Дякую шчыра моим модераторам. Сябры, мы с вами гадзіну у эфіры. Я сёння рабіла новы фармат. Я спадзяюся, ён вам спадабаўся. Я попрошу вас пакінуць каментары пад відэа. Таксама вы можете пакідаць свае пытанні пад відэа. Я манітору збольшага, што адбываецца. Дзякую YouTube, якой ваши каментары вынес у асабістую такую суполку. То бок зараз кожны блогер можа асабіста пераглядаць каментары, не звяртацца да кожнага відэа, не перагортваць тысячы каментароў пастаянна. Мы бачым новыя каментары, спрабуем адпавядаць адразу. Таму, калі ласка, ваш фідбэк, гэта вельмі важліва, таму падабайка, падпіска на канал і каментар пад відэа я вас вельмі буду прасіць пакінуць, таму што гэта дапамагае нам працаваць і матывуе на далейшыя нейкія дзеі, якія, я спадзяюся, будуць ратаваць Беларусь. Спадабалась, піша Тацяна А. Вы мне таксама вельмі падабаецеся, мы працуем для вас, я працую для вас. Ужо хутка будзе 2 гады майму каналу. Канешне, мы будзем адзначаць гэтую дату, я спадзяюсь, светам, таму рыхтуем ролічкі і гатуемся да такого маленечкага юбілейчыку. Вельмі сумнага, на мой погляд, тому што я бы хацела распавядаць вам пра нейкія эканамічныя дасягненні ў беларускім пытанні, але, на жаль, мы другі год з вами абмяркоўваем пратэсты палітычных зняволеных і сітуацыю цяжкую, якую апынілася. Піпіска на канал, піша Василь Касакач, так? Цяжкую сітуацыю, у якой апынілася Беларусь, але на маім прыкладзе можаце паглядзець, што за 2 гады у мяне нічога не змянілася, я як вела сваю барацьбу, так і веду далей і спыняцца не збіраюсь. Я жадаю вам поспеху, не забывайце, што толькі разам мы можам перамагчы злачынныя рэжымы. Украінцам жадаю трымаць руку на пульсе, таму што ад тых навіну, якія я атрымліваю ва Ўкраіне, шчыра кажу, шапка ад фольгі ўжо не дапамагае. Трымайце руку на пульсе, я жадаю вам поспехаў. Ну, а беларусы на зямлі, трымайцеся. Хутка перамога. Я ўпэўнена, тое, што хаваюць свае морды усякія упоратыя, кажа пра тое, што мы робім з вами ўсё правільна. Я вас люблю, шчыра вам дзякуй. Жыве Беларусь! Слава Украіне!